Цалую я блакіт тваіх вачэй, загледзеўшыся ў цемру іх прадоння. Касцёл Праабражэння Гасподняга, Гродзенская вобласць, горад Новагрудак. Праабражэнскі касцёл, фарны касцёл або белая фара. Так месціча называюць галоўны каталіцкі храм Новагрудка, адзін з найстарэйшых на беларускіх землях. Паводле падання, святыня была ўзведзеная ў 1395 годзе па фундацыі Вітаўта. Значна пазней, у 1719 па 1726 годах яна была перабудаваная у стылі сармацкага барока. Цягам стагоддзяў касцёл быў сведкам важных гістарычных падзей. Тут браў шлюб кароль польскі і вялікі князь літоўскі Ягайла Софіі Гальшанскай. Быў пахрышчаны Адам Міцкевіч. І гэтак далей. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!